Бойченко Валерий, Владимир Дубовка, прадзеда і ўнука. Недзе далёка у вёсцы маленькай век дажываў свой дзедка старэнькі. Старасць не радасць, сядзе обедать, ежели ецца, слышки у деда. Заливае чистая брус так, ён і цацірка, ён і капуста. З гэтай прычыны деда старога есці саджалі каля парога. Там ён і снедаў, там і обедаў, там ён з унукам меў беседы. Деда внушак, мамин сыночек, ножку взявши, сел у куточек. Нешта майструе, нешта складае. Будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: любы сыночек, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе? Скрыначка быцца? Будзе, матуля, гэта карыцца. Як пастарэеце з татам абое, вас не прыму я есць з сабою. Каля карыцца вас пасаджаю, постнай заціркі наліваю. Тата на маму, мама на тату, глянулі мушкі, хто ж вінават? З гэтага часу деда старога больш не саджалі каля парога. Так як усюды, у кожнай сямейцы, разам з сабою далі яму месца. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свету з краю да краю. Хто пра яе забудзецца можа, унучак маленькі зноў дапаможа.